Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава, і сёння мы будзем размаўляць пра новы беларускі рок-фэст «Наш дзень». Ягоны арганізатар Уладзімир Плавінскі, сёння госць жывога эфіру Еўрарадыё. Прывітанне, Уладзімир. Добры дзень, шановныя слухачы, гледачы Еўрарадыё. Спадзяёмся, наведвальнікі нашага фэсту. Ну, я таксама думаю, што у вас все атрымаецца. Ну, а давайте зараз пагаворым пра тое, з якіх меркаванняў вы сыходзілі, калі вырашылі арганізаваць вось такі першы беларускамоўны, толькі беларускамоўны фэст. Ну, не толькі беларускамоўны, скажам, толькі беларускіх гуртоў, таму што там ёсць гурты, якіх ёсць песні і на рускай мове, але галоўная беларуская музыка, беларускія гурты. Ну, увогуле, гэты фэст мы хацелі зрабіць яшчэ 2 гады таму. Быў у нас такі бір-н-вайн-бар, дзе выступалі розныя беларускія музыкі. Зараз няма ўжо гэтага бару? Ёсць, но ўжо там няма такой движухі, скажам так. Вось, быў такі бар, і там былі першыя выступы некаторых музыкаў, так сказаць, за доўгі час. Была ідэя зрабіць гэты фэст 2 гады таму, але тады ўсе адгаворвалі. Была ідэя зрабіць гэты фэст год таму, але таксама ўсе адгаворвалі, казалі без спонсараў, куды вы лезеце, столькі фэстаў. У гэтым годзе таксама все адгаворвалі, але вырашылі, што ўжо зараз альбо ніколі. Ну, з якіх мэтаў вы сыходзілі ўсё ж? Ну, шмат класных, цікавых фэстаў у нас не толькі ў Мінску, пад Мінскам, у Беларусі і у Браславе, яшчэ ў іншых гарадах, класных, насычаных, але заўсёды, як правіла, як звычайна, упор робіцца на замежных выканаўцаў, на замежных хедлайнераў, а вось фэста, дзе будуць толькі нашыя беларускія гурты, на наша меркаванне адны з найбольш яскравейшых гуртоў, такіх фэстаў у прынцыпе няма, а мы, наша кампанія «Наш дзень», нашыя партнёры, арт-сядзіба, робім выключна беларускія канцэрты, выключна беларускія мерапрыемствы, ну і таму вырашылі аб'яднацца і зрабіць такі беларускі рок-фэст. Даўно не было такога. Ну так. Як вы адбіралі удзельнікаў канцэрту, так? Як складалі лайнап? Лайнап складалі выключна па асабістых густах, скажам так. Што любім, тое... Што любім, з кім працуем, хто збірае добрыя залы і пры гэтым пазіцыянуе сабе як беларускія музыкі, з тых і абіралі, бо той же Лявон Вольскі, Вайцюшкевіч, Крама, Нейрадзюбель, Акута. Канцэрты гэтых гуртоў мы робім уже не першы год, і вось. Музыкі з радасцю пагадзіліся? Ну, дарэчы, музыкі пагадзіліся вельмі з такой з разуменнем, з ахвотнасцю паставіліся да гэтага фэсту. І ганарары, нават сказалі, не трэба нам такія, як мы звычайна на вялікіх фэстах? Ну, ганарары, гэта ўжо ўсё камерцыйнае. Іншая справа. Не будзем да гэтага вяртацца, падыходзіць. Ну, натуральна, што слухачоў цікавіць не толькі лайнап, ужо пра яго вядома, а якім чынам будзе фэст арганізаваны, так? Бо ўсе ўжо прывыклі да таго, што на нашых фэстах звычайна чэргі там у прыбіральні, так, што мала кропак з ежы, а калі ты прыязджаеш усё ж на цэлы дзень, дык хочацца і паесці, і адпачыць, вось як гэта ўсё ў вас будзе? Так, адразу мог бы сказаць, што ўсё ў нас будзе класна, але упэўнены, што ў нас будзе вельмі шмат касякоў розных лажаў, таму што мы гэты фэст робім упершыню. Аднак будзем старацца ўсё зрабіць добра. Месца абранае неспроста, гэта музей народнай архітэктуры і быта, гэта такі беларускі скансен, музей пад адкрытым небам, які падзяляецца на 3 сектары, якія змяшчаюць у сабе старадаўнія беларускія дамы са старадаўнім беларускім посудам. Карацей, можна будзе пагрузіцца ў гэтую архітэктуру, і гэта ўжо такая атракцыя для дзяцей, для дарослых, якая можа заняць на некалькі гадзін час, калі не хочацца слухаць музыку. Будуць у нас і фудкорты, спадзяемся, атрымаецца фудкорт добры. У гэтым месцы працуе беларуская карчма, гэта установа сеткі камяніцы, грай. Там можна будзе і піўка папіць, хто хоча. Гэта таксама важна для рок-фэстаў. І пакаштаваць беларускай кухні. Будуць і традыцыйныя шавухі, бургеры, дранікі ў кропках фастфуду. З перабіральнямі будзем спадзявацца, таксама атрымаецца, што не будзе вялікіх чэргаў. Але таксама цяжка прагназаваць, ніколі не спрагназуеш, колькі ў цябе па выніку будзе людзей. У нас людзі любяць на фэсты набываць квіткі менавіта ў дзень фэсту. Вось, будуць гульні для дзяцей і дарослых, квесты і гульні ад прасторы Кувалда такая у нас ёсць. Цікавая беларуская арыентаваная прастора. Ну, спадзяемся, всем будзе весела, цікава.
Я нагадаю, сябры, што сёння гость жывога эфіру Еўрарадыё Уладзімір Плавінскі, арганізатар новага беларускага рок-фэсту «Наш дзень». Нас можна не толькі слухаць, а нас можна яшчэ глядзець у Фейсбуку, ВКонтакце, Аднакласніках. І, калі ласка, пакідайце свае пытанні да Уладзіміра пад нашымі відэастрымамі. Аўтар лепшага пытання атрымае квіток на фестываль, так што, калі ласка, актывізуйцеся. У нас ёсць ужо першае пытанне. А квіткі, дарэчы, заўтра падаражэюць на 5 рублёў, таму што сёння апошні шанец набыць оставшиеся квіткі по 23 рублі, а заўтра будуць ужо 28. О, бачыце? Так што давайте. Квіткі бай, касы, сайт квіткі бай. Добра, Марыя Пятаченко пытае: вітаю, чаму наш дзень будзе лепшым, чым БНР-100? А ён не будзе лепшым, чым БНР-100. Я лічу, што БНР-100 гэта лепшае, што ўвогуле было за апошнія гады. Гэта цудоўная імпрэза, цудоўная акцыя, да якой мы таксама былі датычныя. І людзі, з якімі мы працуем па фестывалю, таксама былі арганізатарамі БНР-100. Гэты фестываль, не думаю, што можа быць лепей, чым БНР-100. Там такая ідэя, такая нагода, ўсё так класна атрымалася. Але спадзяемся, што ён таксама атрымаецца добрым. На БНР-100 шмат хто запытваўся, дзе музыкі, чаму няма таго, чаму няма гэтага. Але ж там былі пэўныя абставіны, БНР-100 арганізоўваўся вельмі сціслыя тэрміны. Шмат у каго з музыкаў все ўжо было распланавана, все былі ўжо занятыя, з кім атрымалася, з тым атрымалася. Нехта не хацеў удзельнічаць, у ўсіх свае настроі, ўсіх свае пэўныя акалічнасці. А тут мы паспрабавалі сабраць усіх у адным месцы. Вось вам все хэдлайнеры, амаль усе, хто быў вольны на гэты час. І, лепш не будзе, але будзе добрым. Казаць, што фэст будзе лепшым, чым нешта, калі яго робіш першы раз, на свой страх і рызыку, калі ўсе адгаворваюць яго рабіць, калі няма ніводнага спонсара. Дарэчы, а чаму адгаворваюць? Кажуць, без спонсараў няма сэнсу рабіць, а, так скажам, па спонсарах мы працавалі даволі актыўна, але некаторыя спонсары нам ставілі ўмовы, каб не было некаторых гуртоў, якія рэдка выступаюць у нас у сталіцы, але нам важней, каб гэтыя гурты ў нас все ж былі, таму рызыкуем. Мы рызыкуем апошнія 2 гады, скажем так, з гэтымі канцэртамі, але все атрымліваецца, все добра. Глядзіце, вядома, што падобныя фэсты пэўны час праходзілі ва ўкраіне, так? То бок, такім чынам арганізатары канцэртаў спрабавалі прыцягнуць увагу да сваёй музыкі. То бок, вы таксама досвед там. Украінскія фэсты для мяне такі найяскравейшы прыклад, як нашых бліжэйшых суседзяў. У іх шмат фэстаў, дзе яны не арыентуюцца на замежных хэдлайнераў, якія яны робяць выключна для сваіх гуртоў. Ад пачатку так пачыналіся, потым сталі кагосьці запрашаць, якія былі накіраваныя на развіццё сваёй беларускай музычнай інфраструктуры, украінскай музычнай інфраструктуры, сваёй нацыянальнай. І вось нам хацелася прабіць што-небудзь такое. Таму робім конкурсы маладых музыкаў, якім будзем дапамагаць пераможцам рабіць канцэрты на працягу года і дапамагаць у запісах. Будзем спадзявацца, што трэба рабіць нейкія крокі для паляпшэння беларускай альтэрнатыўнай музычнай інфраструктуры. То бок, я так разумею, што маладыя музыкі мусяць падаваць заяўкі, так? Так, у нас ідзе адбор на фестываль «Наш дзень», ужо прайшло 2 этапы, там перамаглі добрыя гурты. А колькі заявак увогуле пададзена? Атрымалі ўвогуле больш за 100 заявак. Адкуль столькі гуртоў? І сапраўды гэта такія невядомыя імёны? Там ёсць і нават вядомыя імёны, якія ўжо не першы год, ёсць і невядомыя імёны. Напрыклад, мне спадабаўся гурт «Нюрнберг», яму менш за год. Ён, на жаль, не прайшоў па адборы, бо там неяк все так закруцілася, і па адборы гурт не прайшоў, але гурт цікавы. А хто ўжо прайшоў? Ужо прайшлі ў нас гурты «Сразу май», «Лепшы квас», «Пылай». Яшчэ нехта. У нас увогуле адборам займаецца арт-сядзіба, за што ім вялікі дзякуй. Зараз у нас у бліжэйшую суботу ў кавярні грае 3-й адбор, і потым будзе фінал. У фінале будзе змагацца за пабеду, будуць змагацца 7 гуртоў, 3 з іх выйдуць на фэст, змогуць там выступіць. І той гурт, які будзе на фэсце, у пачатку фэста абраны гледачамі журы найлепшым, зможа яшчэ і перад хэдлайнерам выступіць у самым канцы фэста, атрымае і запіс на адной з самых найкруцейшых беларускіх студыяў «Эверест», інфападтрымку на працягу года канцэртаў. Неяк так. А я нагадаю яшчэ раз, што гость сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё Уладзімір Плавінскі, арганізатар фестывалю новага беларускага фэсту «Наш дзень». Калі ласка, задавайце пытанне Уладзіміру, аўтар лепшага пытання атрымае
атрымае квіток на сам фестываль. Слухайце, вось калі глядзець лайнап, так, дык атрымліваецца, што тут усе зоркі, а калі раптам ўсё у вас пройдзе гладка і вы вырашыце працягваць гэтую справу, каго ў наступным годзе таксама аб гэтым думалі, але думаем, наступнага году нехта яшчэ з'явіцца новы круты, а некаторыя імёны, якія ў гэтым лайнапе, яны будуць актуальныя ў наступным годзе і будзем нешта змяняць. Ну, цяжка думаць пра наступны год, калі гэта першы раз. Калі ўсё пройдзе гладка, калі раптам здарыцца цуд і ўсё пройдзе гладка, будзем думаць, наступны год ёсць яшчэ класныя беларускія гурты, якія тут не ўдзельнічаюць па пэўных абставінах, будуць новыя гурты, якія стануць папулярней за гэты год. Усё павінна развівацца, ісці наперад. Ну, вы так ўсё так неяк так спакойна гаворыце. Такое ўражанне, што не надта верыце, што як бы акупіцца гэты фэст. Ну, спадзяемся, што акупіцца. Продажы ў нас даволі добрыя. Увогуле за першы дзень продажу было 500 квіткоў на гэты фестываль прададзена, што даволі не блага для Open Air. Ну, калі тут ужо альбо атрымаецца, альбо не атрымаецца. Калі мы будзем зараз кіпішыць, істырыць, казаць, што ой, бяжыце на наш фестываль, самае лепшае, што будзе ў Беларусі ў гэтым годзе, нічога з гэтага не зменіцца. Мы робім тое, што лічым патрэбным, калі людзям цікава, яны прыйдуць, і ўсё атрымаецца. Вось мне крыху падаецца, што вы вырашылі ўсё ж стаць такой альтэрнатывай басовішчу, толькі ў Беларусі. Ну не, навошта становіцца альтэрнатывай басовішчу, бо гэта добры фэст, куды можна паехаць у Польшу, патусавацца, там свая атмасфера, свая тусоўка, шматдзённы фэст, свой антураж. Тут мы проста хацім зрабіць у Беларусі. Мы кожны цэлы год робім беларускія канцэрты. У гэтым годзе былі і цікавыя канцэрты, белая яблыня грому, юбілей Вайцюшкевіча, і крамбамбулі цікавыя канцэрты, на Ірадзюбеля. Робім канцэрты, хацім зрабіць летам фэст, дзе будуць толькі беларускія гурты, дзе не трэба нам парыцца пра візу, ехаць, можна проста сабрацца. Шмат хто не ў адпачынку яшчэ ў чэрвені, дзе можна проста сабрацца, паехаць на фестываль на адзін дзень. Можа быць, далей, калі ўсё атрымаецца, ён будзе шматдзённым, там у нас людзі запытваліся, чаму ён адзін дзень. Можна паехаць, пагуляць, адпачыць, вярнуцца дадому. Глядзіце, вось Міхась Ільін пытае, ці не скрадзе наш дзень наведвальнікаў басовішча. Вы самі кажаце, што не трэба рабіць візы, можна прыехаць. Тут таксама так можна казаць, ведаеце, не скрадзе наш дзень наведвальнікаў, не ведаю, піва Браслав, ці не скрадзе наш дзень. Добра, калі ёсць канкурэнцыя і слухач, глядач сам абірае. Ну, ўсё ж канцэпцыя падобная з басовішчам. Гэта гурт беларускай музыкі, тут, ой, фэст беларускай музыкі, тут таксама фэст беларускай музыкі. Ну, але калі ёсць... Вольскі, Вайцюшкевіч, усе зараз ужо на басовішчы яны не заўсёды граюць, таму што на басовішчы больш ужо такая палітыка маладыя гурты, так? Вось вы самі адказалі на вашае пытанне. Там маладыя гурты, а тут ужо усе тыя, каго хочуць слухаць. Таму няма канкурэнцыі, розныя, значыць, ідэі. Ну, канешне, калі, падобныя фестывалі, также і 21 век, і рок з баброем таксама нечым падобны, але калі ёсць канкурэнцыя, у гледача, у слухача ёсць выбар, куды схадзіць, як правесці час. Ну, тыя фестывалі, якія не будуць цікавыя, яны не будуць паўтарацца. Тут все проста. Калі фестываль гэта не будзе цікавы, яго проста далей не будзе, і ўсё само сабой вырашыцца. Апошняе пытанне, у нас час, на жаль, заканчваецца. Колькі ўжо квіткоў раскупілі? Цяжка сказаць дакладна, зараз недзе больш за 1000 квіткоў у нас. Паглядзім, разлічваем на 5000, калі ўсё будзе класна. Тут яшчэ у нас якія фэсты беларускія замежныя браліся, за прыклад, пры арганізацыі хутенька, калі... Ну, гэта шмат украінскіх фэстаў, Файна Міста і Захід фэст, і пэўныя польскія фэсты. Ну, пералічваць асобныя фэсты не мае сэнсу, фэстаў шмат у нашых суседзяў вакол, і, канешне... Ну, украінскія фэсты ў першую чаргу, якія ставілі сваёй мэтай у пэўны час важны папулярызацыю сваёй музыкі. Дзякуй вялікі, Уладзімір. І нагадаю, што госцем сёння жывога эфіру Еўрарадыё стаў Уладзімір Плавінскі, арганізатар новага беларускага рок-фэсту «Наш дзень». Сустрэнемся неўзабаве. Аддадзім каму?